Літва 3 разы закрывала мяжу з-за зондаў з кантрабанднымі цыгаретамі. Апошні раз учора у 22:45, мне падаецца, памежныя пункты пропуску Медзінінкай і Шальчынінкай былі часова закрытыя. У 2 гадзіны ночы іх зноў адкрылі. Таксама да паловы 4-й раніцы сёння не працаваў аэрапорт Вільні. З-за часовых абмежаванняў пацярпелі каля 3500 пасажыраў і 25 рэйсаў. Як яны ўсё гэта ненавідзяць, падаецца. І вось пра розныя тэорыі, чаму нават пагроза закрыцця мяжы не спыняе гэтыя зонды, мы паразмаўляем з галоўным рэдактарам Рэформ Ньюс Фёдорам Паўлічэнкай. Фёдор, вітаем. Доброй раніцы. Доброй раніцы. Што гэта? Чаму не спыняюць? Не, давайте я пачну з цытата прэзідэнткі, цытата Ціханаўскай. Рэжым выкарыстоўвае кантрабанду як інструмент гібрыднага нападу супраць Еўропы. Як вы лічыце, гэта перабольшванне ці згодныя з Ціханаўскай? Ну, адкажу так. Я думаю, што не згодны з гэтым тэзісам, але не згодны ў тым, што не толькі рэжым, беларускі рэжым гэта робіць. Я лічу, што гэта сумесная акцыя з Крамлём, што гэта так званая гібрыдная агрэсія супраць Еўразвязу. І, безумоўна, асноўны ініцыятар гэтага ўсяго гэта Расія. Яна дамагаецца сваіх мэтаў. Мэты гэта стварыць хаос у суседніх краінах, каб яны займаліся сваімі праблемамі, а не займаліся, напрыклад, дапамогай Украіне. Пачакай, а які хаос могуць зрабіць вось гэтыя зонды? Ну, до 25 рэйсаў. Зачынілі, добра, зачынілі, на некалькі гадзін зачынілі аэрапорт. У мяне ёсць навіна. Сёння раніцай, пра хаос, дарэчы. Каб я не памылілася, бо я толькі чытала, вось, сабе не памяціла. Камітэт нацбяспекі будуць збіраць у Вільні ў панядзелак, бо апазіцыя літоўская да ўлады звярнулася, нібыта нешта адбываецца, давайте же ўжо будзем наводзіць. Гэта не хаос. Не, суета гэта не хаос. Калі людзі не могуць карыстацца самалётамі. Ну, вот учора, напрыклад, у мяне там павінны былі адбыцца сустрэчы з беларусамі, якія маглі вылецець з Вільні самалётам і не змаглі гэтага зрабіць. Ну, то бок яны там некалькі ждзёў у нас гэтыя праблемы з самалётамі. І, безумоўна, тысячи людзей пацярпелі ад таго, што яны не змаглі далецець. Гэта хаос, гэта гібрыдная агрэсія, гэта спробы стварыць, ну, ведаеце, нават эканамічна складана жыць, рабіць бізнес у краіне, калі у вас няма упэўнасці ў тым, што ты можаш далецець, што твои, напрыклад, там грузы ці там кліенты далецяць. Гэта ўсё хаос, які зніжае эканамічны патэнцыял гэтых краінаў. Узнікаюць пытанні, напрыклад, у апазіцыі, у грамадзян, а чаму ўлада нічога не робіць. І гэта дазваляе, напрыклад, той же Расіі маніпуляваць грамадскай думкай. Дарэчы, у гэтым артыкуле пра апазіцыю, вось гэтай прад'явы апазіцыі, было пра тое, што яны так, гэта можа быць не толькі рэжым крамлёўскі і беларускі, што такое не можа адбывацца, калі на тэрыторыі Літвы нехта не дапамагае гэтаму, то бок гэта пра нейкую згоду, пра нейкае супрацоўніцтва. Што вы думаеце, ці гэта ўжо канспіралогія зусім? Я хацеў бы яшчэ дадаць, што чаму сур'ёзна адносяцца літоўскія ўлады да гэтай праблемы, таму што у некалькі дзён таму, ці не памыляюся, 16 кастрычніка адбыўся інцыдэнт у Амерыцы. Там ляцеў Боінг, ён сутыкнуўся з метеазондам, і пашкоджанае было лабавое шкло. Ну, то бок гэта рэальная праблема для авіяцыі, калі такія ёсць аб'екты над аэрапортам, побач з аэрапортам. Дык вось, і калі адказваць на вашае пытанне, справа ў тым, што, безумоўна, гэты бізнес кантрабандны, ён быў заўсёды. Ну, мы ведаем, што самі беларусы, гэта такая нацыя на памежжы, да, і кожны марыць аб тым, зрабіць хутка грошы. Вось гэта, гэта наша нацыянальная рыса. Але заўсёды гэта было, ці то культурна, ці то неяк так... Ведаеце, культурна, добрае слова. Платы нейкія там схемы праз граніцу, праз мяжу, дзесьці там хабар даць.
карацей, такога раней не было. І толькі зараз мы бачым, што гэта ўсё працуе масава. Мяжа насамрэч не зачыненая, яна працуе, можна карыстацца гэтымі магчымасцямі, якія былі раней. Але чамусьці менавіта зараз выкарыстоўваць гэты спосаб кантрабанды. І вось пытанне чаму? Таму што, ну, на мой погляд, ён выглядае даволі дзіўна. Ну, Зонды і цыгареты. Зонды і цыгареты. Чаму менавіта? Ты дасылаеш у Літву. Безумоўна, там раней было так. Ёсць людзі спецыяльныя, якія працуюць з аднаго боку мяжы, з іншага боку мяжы. Яны зарабляюць на гэтым. Безумоўна, вялікая частка гэтага бізнесу, гэта дзяржаўны бізнес беларускі. Ён працуе з мафіяй у краінах Еўразвязу. Гэта все зразумела. Гэта было заўсёды, насамрэч. Але калі зараз яны выкарыстоўваюць такія, ну, адкрытыя, такія правакацыйныя метады кантрабанды, гэта ўжо не пра бізнес. Гэта ўжо не пра тое, што ты адправіў 100 шароў, колькі там блокаў гэтых цыгарэт, атрымаў, напрыклад, з другой стороны мяжы, з боку мяжы, ты атрымаў 1 ці 2, астатнія заляцелі невядома куды. Гэта ўжо не пра бізнес. Гэта рэальная правакацыя. Я таму кажу, і шмат якія эксперты пра гэта кажуць, што гэта выглядае, ну, не супадзеннем, калі адначасова гэта адбываецца каля літоўскага аэрапорта, нейкія дроны ў Даніі, нейкія дроны у Нямецчыны, у Нарвегіі, шмат якіх краінах. І гэта ўсё адначасова. Ну, супадзенне? Літоўскія СМІ, дарэчы, каб не адразу наводзіць вось гэтую канспіралогію, падлічылі, што там яны памнажалі, колькі стоіць вадарод, каштуе вадарод, як яно перасылаецца, колькі трэба вось гэтых упаковак цыгарэт. Усё гэта падлічылі, і там атрымліваецца, што прыбытак 750 пачак, і там агульны прыбытак вось з гэтага такога аб'ёму, ну, мабыць, 1000 еўра. І гэта калі ўсё будзе добра і амаль усё даляціць і не выбухне нідзе. Таму гэта таксама... Ну, выглядае дзіўна. Не бізнес-план. Бізнес-план не працуе ваш, хлопцы. Гэта не бізнес, не план-капкан. Вось, там, яшчэ ведаеце, справа ў тым, што гэта выкарыстанне гэтых воздушных шароў, гэта не першы раз у гісторыі адбываецца як правакацыя. Самыя, ну, можа, вынаходнікі гэтага метаду, гэта карэйцы, як паўночныя, так і паўднёвыя карэйцы. Яны там дасылаюць адзін аднаму гэтыя шары шмат гадоў. Паўднёвая Карэя дасылае на паўночную Карэю нейкія там флешкі, нейкія лістоўкі, нейкія там, ну, інфармацыю забароненую. Паўночнікі смецці. Паўночнікі смецці. Я падлічыў, пашукаў інфармацыю. Яны даслалі з паўночнай Карэі каля 5000 гэтых шароў. І нават адзін з іх трапіў на тэрыторыю рэзідэнцыі прэзідэнта карэйскага. І гэта была спроба, ну, не ведаю, можа справакаваць, можа адказаць, можа, каб канкурэнты абмежавалі свае вось гэтыя акцыі па прапагандзе. Не ведаю. Карацей, гэта не беларусы вынайшлі, гэта адбываецца доўгі час у іншых краінах. І таму я лічу, што проста творча перапрацавалі гэты метад, не смецця, а цыгарэты. Каб не было пытання, ну, каб кожны, калі пытаецца, а што ж такое, гэта правакацыя, гэта там гібридная атака, ну не, гэта звычайны кантрабандысты. А чаму менавіта цяпер вось гэта адбываецца, гэта вынайшлі? Мабыць, гэта звязана з вось гэтым офісам Ціханаўскай, з тым, што яго выціскаюць. Мабыць, гэта звязана з спробай наладзіць дыялог паміж Вільнюсам. Не, я лічу, што гэта насамрэч не нават беларуская ініцыятыва, выглядае па-іншаму. Выглядае, што гэта спроба Расіі, яшчэ раз паўтаруся, спроба Расіі націснуць на еўрапейскае грамадства, каб яно займалася сваімі праблемамі. І вось калі людзі лічаць, што давайце мы будзем выдаткоўваць грошы лепш на тое, каб вырашаць уласныя праблемы і не будзем дапамагаць Украіне, ну, безумоўна, гэта Расія дапаможа. І тут, ну, адзін толькі адказ, наколькі самастойны Александр Лукашенко, наколькі ён вырашае, што робіцца на нашай мяжы, таму што калі будзе так далей, мы ўжо бачым настрою літоўскай улады, яны проста зачыняць мяжу. Добра будзе для беларусаў гэта, нават для Лукашэнкі, я не думаю.
Дык што ўвогуле вось беларуская ўлада настолькі не самастойная, што Пуцін, расійская ўлада, Расія могуць дыктаваць такія Ну, даволі ідэі? дзіўнае Ну, пытанне, даволі дзіўна. дзіўнае Няўжо, пытанне. няўжо. Дзяўчынкі, пачакайце, калі ласачка. Ну як? Ну вот сядзіць Лукашенко. Не, я хочу сябраваць, я хочу сябраваць з Літвой. Прыходзяць з Расіі, на, кіданім, вось Тут гэтую больш какаху. пытанне, яны Кіданім. самі прыязджаюць, напрыклад, расійскія там спецслужбы прыносяць свае гэтыя шары і гэта ўсё робяць і адпраўляюць. Ці яны кажуць нейкім прадстаўнікам там МВД, КДБ беларускім, кажуць, шаноўны, гэта проста дзіўна выглядае, як гэта не самы прыгожы, не самы шырокі жэст, які можна зрабіць. Ну, зараз мы ўжо сапраўдную канспіралогію развернем. Але, ну, безумоўна, гэта не прыязджае персанальны Путін, надзьмувае гэтыя шары і Але дасылае б мы да не Літвы. здзівіліся. Ну, мы б не здзівіліся, але, думаю, выглядае па-іншаму. Безумоўна, гэта проста умова Масквы стварыць праблему на літоўскай мяжы. Ну і вось ствараюць, як умеюць. Як умеюць. Угу. Слухай, цікава. А як ты лічыш, ці з літоўскага боку ёсць вось тыя, хто падтрымлівае гэтую ідэю, хто прымае гэтыя шары, ці наадварот гэтыя шары вось запусцілі і хай яны ляцяць без... Ці не прымаюць і ніякай- накіроўваюць, Ну, напрыклад. ведаеце, вы давно былі ў Вільні? Далей павінна быць, даўно былі і не будзеце больш. Не, гэта ёсць такая Дапаможце, вось у беларускіх сілавікоў але дапаможнікі. усе ведаюць у Вільні, дзе купіць беларускія цыгарэты, і ўсе гэтым карыстаюцца. Не з шарамі гэта звязана, яшчэ раз паўтаруся. Гэта існуе доўгія гады, гэта прыбытковы бізнес, на ім зарабляюць, безумоўна, лукоўскія бізнесмены, і ну, все ведаюць пра тое, што гэта ёсць. А навошта шары зараз выкарыстоўваць, я не разумею. Ну, калі б я быў бізнесменам, я не разумею, навошта гэта рабіць. Самае незразумелае і Праблема, небяспечнае. зарабіць праблемы. Хаос. Ну, Ну, хаос. галоўнае, ці будзе нейкі іншы крок, ці гэта пра там нейкія наступствы і наступ, напрыклад, як заўсёды кажуць пра сувалскі гэты перавал? Сувалскі калідор, то бок ці гэта проста займіцеся сабою, не галасуйце за нейкія... Я лічу, што тут размова ідзе менавіта пра тое, каб стварыць такі невялічкі, можа, хаос у літоўскім грамадстве, каб людзі арыентаваліся на ўласныя праблемы. То бок, ведаеце, гэта такая... Ёсць тэорыі гэтых гібридных агрэсій. Стварэнне хаосу, яно стварае незручныя эканамічныя умовы. Яно стварае праблемы для палітычнай сістэмы, недавер да палітыкаў. Мы самі бачым, як можна карыстацца гэтымі інструментамі, калі, напрыклад, да той же Светланы Ціхановскай штучна ствараюць недавер, знаходзяць розныя метады, як падкрэсліць, наколькі яна там не падабаецца людзям, што з ёй не так. Ну, карацей, мы гэта бачым шмат дзе. Але ж такія пагрозы, такія умовы, яны, як гэта кажуць, амбівалентны. У іншы бок таксама працуюць. То бок, закрывае Літва мяжу, і што, ну, вось Беларусь атрымляе таксама хаос, праблемы. А ці можа яна на заўсёды, ну, вось, давай так, не на заўсёды, а на вялікі час, на доўгі тэрмін? Не, безумоўна, Літва тут у незручнай сітуацыі ўразлівай, таму што ёсць шмат бізнеса, якія працуюць з мяжой. То бок Літва гэта нармальнае еўрапейскае грамадства. Людзі арыентуюцца на свае інтарэсы. Яны не лічаць, што яны мусяць захапіць іншую краіну, яны не рыхтуюцца да гэтага. І таму для іх, безумоўна, гэта стварэнне гэтых штучных праблемаў, гэта незразумела, навошта гэта рабіць. Магчыма, ёсць яшчэ адказ, што, безумоўна, калі падыдзе да нейкай там вышэйшай кропкі гэты крызіс, што, напрыклад, той же Лукашенко разам з Расіяй прапануюць нейкую дамову, big deal, давайте вы нам дазволіце калійку адпраўляць праз літоўскія порты, а мы шары а мы скончым гэтую гібридную агрэсію. Магчыма, так будзе выглядаць. Мы ж бачым, што гэта не першы крок па стварэнню праблем. Міграцыйны крызіс, ён больш значны, ён ужо колькі там гадоў гэта вся схема працуе. Ствараюць гэтыя праблемы. Это
уплывае на палітычную сітуацыю і ў Польшчы і ў Літве. І яшчэ адзін момант, думаю, трэба падкрэсліць, што і польскае, напрыклад, грамадства, і літоўскае, ну, вы адчуваеце, што шмат хто і ў Польшы, і ў Літве лічыць, што увогуле трэба зачыніць гэтую мяжу. Ну, нам не цікава, што там адбываецца. Вот жывіце там у сваіх Расіях, як хаціце, адстаньце ад нас. І вось гэтая логіка, яна, безумоўна, адштурхоўвае Беларусь ад Еўропы. То бок, усе мы, беларусы, апынемся недзе там побач з Кітаем, з Расіяй, а не з, ну, не буду казаць нармальнымі краінамі,